Сорі, меня тут Вось забіў так. просто Villager. Я просто хотел сказать, слухай, ну а вось разрэзе, калі паглядзець, вот это, напэўна, самое істотнае. Вось твоє студэнцтва, яно О, бачыць як бы твою давай. пазіцыю, твои лекцыі вось Конечно. базічковыя. І вось яны, ну давай так, з большасці, яны як рэагуюць? Яны за нас. Яны за нас. Яны за нас. Яны мне кажуць, калі б яны разумеюць, слухай, дарослыя ўжо людзі, што ім буду разжоўваць, усё разумеюць. Яны кажуць, слухайце, а пры вас бы, ну, пры вас, типу пры нас, разумееце, бело-чырвона-белы, ніхто бы не з'ехаў, і мы бы не хацелі з'ехаць. Я такі, ну да. Ну, то бишь, яны ўсе нармальныя, маладыя хлопцы та дзяўчаты. Яны хочуць нармальную дзяржаву, дзе ты будзеш чалавекам, дзе ты не будзеш вось гэтым быдлам, як я кажу. Бо зараз, ну, ён да нас як да быдла нейкага. А будзеш нармальным чалавекам, адчуваць, што дзяржава за цябе впішацца. Впішацца яна за цябе, яна цябе не будзе біць, яна за цябе впішацца, яна за цябе глотку каму хочаш перагрызе. Вось, ну, я утрырую, але я спадзяюся, сэнс зразумелы. І дзяржава будзе моцная. Ты не просто будзеш казаць, там, я беларус, і ўсе будуць такія, як тебе цяжка жывецца. А ты будзеш казаць, я беларус, і ўсе такія, о, моцная дзяржава, еўрапейская, вось. А не вось гэтая, мангола-татарская з Расіяй. Попрошу без дискриминации монголов и татаров тут. Все, выбачаюсь. Іга, гэта добра. Усталяваць іга. До нас лібертаріанец ось долучыўся, і такі якраз нам на слова, што моцная дзяржава там будзе нас абараняць. Уяўляю, як падграе зараз яго срака. Чому? А я не упэўнены, што ў яго мікро даступны. Мабыць, ён просто паслухаць долучыўся. Я просто не ведал, за чаго мяне дадалі, ніхто... Ну, у нас стрим зараз ідзе просто... Я канфу сабраў, як бачыш. Стрим перайшоў у стан канфы. Будем так гэта называць. Ну, людзі не пішуць пытання ў чаце, так. Ну, давай. Мяне паспрабаваў Ярослав за трыгеры, да, добра, і моцную дзяржаву мы усіяка не падтрымліваем, асуджаем. Моцная дзяржава — гэта пагроза да ўсяго, у тым ліку да існавання беларускай культуры і беларускай нацыі. Окей, ваше меркаванне. Вы таксама маеце... Спасибо за доллар. Следующий вопрос. Наступне питання. Дякую за 10 злотих. Рухаємося далі. Я могу вас проставить один одному, мабуть, ви ведаеце ўжо. Выбачце, гэта ж... Я ведаю гэта гаспадара, ён жа там, выбачце, у хостеле. Я памятаю гэтую гісторыю, я ўсё памятаю. Я ведаю гэта. Цудоўна. Да нас яшчэ далучыўся наш хлопчык, калі што. Глядзіце, у меня просто пытанне по вашай агульнай канве таго, што вас вучылі бараніць ахвяраў. Калі б ахвярай была Расійская Федэрацыя, калі б моцная Украіна вырашыла б раз'ебаць такую як бы папушчаную смоку рашку, ось. І рашка была б ахвярай. Тады сталі на бок ахвяры, тому што, ну, так хрысціянству кажуць, ці як? Не, глядзі, яшчэ раз, мы жывем у тым сусвеце, дзе ўсё якраз так, як трэба, то бишь ахвяры у нас Украіна. Ну, яшчэ раз, я разумею твоё пытанне, яно такое з падкавырачкай. Вось, але на яго тыпу адказ. А калі было б не так, як трэба? Стоп, глядзі, калі б расейцы пры гэтым, ну, напрыклад, усё застаецца, увесь бэкграунд Расіі застаецца, то бишь все, што яна рабіла гістарычна. Ці гэта у нас увогуле іншы сусвет, то бишь там Расія нармальная, типу. Расійская Федэрацыя як была... Я осуждаю такую терминологию. Да, у нас тут Twitch, у нас тут не TikTok, у нас Twitch. Трошки. Вось я з Зеноном Станіславовичем згодны, тут до нас просто прыляцеў. Гэта не нацыянальныя людзі, сапраўды.
Це Маргінес, який зайшов у тупик, такі вирази кидать. Коли ви готові задонатив 1 евро з питанням, ці не здається гостю, що треба становитися не на бок ахвяри, а на бок того, хто, на твою думку, має рацію. ПС. Не упевнений, що потраплю на наступний стрім, тому закину, заходя на відоси. Я хочу сказати ще глядачам, які собралися, що у наступний тиждень не буде стріму, і я їду відпочивати у польську вёску на інтеграцію зі студентством. Ось. Тому побачимося тільки через 2 тижні в наступний раз. Тобі ж хто має рацію? Типу, треба становитися не на бок ахвяри, а на бок того, хто має рацію. Ну так, ну це, по-моєму, досить відавочно. Ну, вибачте, а... Ну, відомо, залежить від нашої системи погляду. Ось менавіта, мені здається, Акова готовий тебе і питає, які у тебе установки моральні у гэтым сенсі. Моральний? Так я вже відказав. Типу, Україна ахвяра, і українці, тобі ж стоп. У нас була домова, 91 год, у нас, значит, есть межа, мы ее не порушаем, мы поважаем один одного. Так? Так, есть. Об этом домовились. Россия, хотел выразиться не вельмі добра, Россия порушила гэта, то бишь яна не мае рацыю, то бишь тады нават папера каштуе больш, чым чарнілы, якімі Россия подписывала гэтыя дамовы. Выбачце, яны не маюць рацыю. Гэта мой пункт гледжання. Я спадзяюсь, што у вас таксама. Украіна взяла, карацей, парушыла гэтую цудоўную дамову, якая важыць просто дохуя, тому што калі у тебе як бы подпісана паперка, гэта ну пиздец. Гэта ўжо ўсё. Ну слухай, ну мы живем у супольнасці, у якой ёсць дамоўленасці. Ну, типу, ось Расійская Федерація, гэта сапраўды ахвяра, мы павінны пажалець. Можа яшчэ скажеш? Дякую за 10 злотых. Наступнае пытанне, калі ласка. Наступных пытанняў то асабліва няма ў чаце, таму вы давайте. Да, трэба наговарваць. Добра, тады я правильно разумею, што госць мае гістарычную адукацыю? Угу. А Але давай не будем за абмяркоўвалася... гісторыю, калі ласка. Добра, наступнае Не, пытанне. калі хочаш, давай. Але я Не, не я- думаю, што... Я просто Не. хацеў запытаць, Давай. абмяркоўвалася падчас стрыму, ну, хто являецца сапраўдным нашчадкам Вялікага княства Літоўскага? Ярослав, ты ж задаваў пытанне, я памятаю, да? Не. Ярослав пра Там спрэчкі хтосьці задаваў. пытаў пра Вільню, здаецца. Про Вильню, да. Вильня? За такое літвіцы вы пабілі, яшчэ штосьці зрабілі. Вільня – гістарычны рэгіён Беларусі. Зараз, Не, окей. Не, зараз мы маем тое, што маем. З гэтым ніхто не спрачаецца, окей. Все. Але з пункту гледжання гісторыі мы маем таксама тое, што я сказаў. Все. А наконт спрэчак я ўжо таксама казаў, што спрэчкі зараз з літувісамі гэта не вельмі добра. Бо, выбачце, не Літва ж хоча нас інкарпарыраваць у свой склад. Ну, я, зноў ж, утрырую. А можа і не. Добра, я Ось. паспрабую дасканаліць пытанне. Я меў на ўвазе, хто з'яўляецца заснавальнікам Вялікага княства Літоўскага. Гэта былі літувісы і таго, каго бы мы тады назвалі бы продкамі беларусаў, то есть такі канфедэрацыйны харусь, і гэта былі толькі беларусы. То бишь, хто заснавальнік для вас? Ну, глядзіце, з пункту гледжання гістарычнага, і гэта мой пункт гледжання, ён больш суб'ектыўны. Я лічу, што ўсё ж такі як літувісы, так і, як вы выразіліся, канфедэрацыя
пабудавалі гэта. Але зараз я бачу тэндэнцыю, якая мне не вельмі падабаецца. Я гэта называю мы цягнем усё ў бок Літвы, што тыпу тока літвісты, тока ўсё яны зрабілі. Мне не вельмі гэтая тэндэнцыя падабаецца. Я разумею, што з гэтым мы можам змагацца, але зараз, зноў жа, гэта маё меркаванне, я кажу, зараз змагацца з імі не вельмі добра, бо у нас ёсць рэальная праблема. То бок трэба пачакаць, а потым пазмагацца ўжо з гэтымі літовісамі нарэшце. Не, мы можам пачакаць, даць ім пакуль нас інкарпарыруюць. за Вільню, блядь, Окей. насцігнуць кожнага па адзін. Але я разумею, што некаторыя Я рэальна осуждаю, не хочуць... депортуйте меня, коли ласка. Да, Ярослав, да, добра, што сказаў. Значыцца, зноў жа, яшчэ раз вяртаючыся, то бишь мы можам з імі і пазмагацца, і паспрачацца, але яны нічога не зразумеюць. Мне здаецца, пакуль нас не будзе нармальнай дзяржавы на іх, па іх меркаванні, ты па-нашаму. Вось. Вось так. Вясёлы піша, канфедэрацыя заснавала Беларусь. Пэл, Мэнсон 2025. Так, Не тая Мэнсон наш прэзідэнт. Не тая канфедэрацыя. Гістарычных пытанняў. Вось. Як госць ставіцца да распаўсюджанай зараз думкі, што сучасным аналагам Скірмонта з'яўляецца такі наш вялікі змагар за волю, беларус Віктор Бабарэка. Все, наступнае пытанне. Чалавек, які любіць жартаваць за 10 злотых, ваш выхад. Усё, гэта все. Все, не трэба, калі ласка. Ладно, можно я тады задам так само? Это не зусім гістарычна, но зараз это уже, можна сказать, гісторыя, сапраўды. Просто вось Давай. я шизотэорыю такое агучваў у себя на канале таксама, што вось гэты весь пратэст 2020, гэта быў прагрэў з боку Расіі для того, каб зачысціць поле, беларускую прастору перад уварваннем ва Ўкраіну з поўначы. То бок, каб ніхто там не прыпыняў рух танкам і гэтак далей. То бок, калі просто паглядзець бэкграунд там Цапкалы, Ціхановскага, Бабарыкі, то шмат у кого можна заўважыць такія, скажем, адпаведныя маячкі, там хтосьці там Крым наш казаў, хтосьці там просто честь рускага афіцера, аматара абараняць. Вось ты як да такой шизотэорыі ставішся? Ці раздзяляеш нейкі свае Типу, думкі? яны ўсіх перасадзілі. Не, гэта тэорыя, яна, я думаю, вельмі папулярная, што рэальна. Можа такое быць. Але ўсё ж такі пратэсты плюс яны адбыліся не толькі таму, што вось, тыпу, нам ён проста яшчэ не падабаецца, а яшчэ таму, што чалавек, які займае пасаду, ён яе займае незаконна, ён скраў у вас, у мяне, ва ўсіх, хто там на стрыме і гэтак далей, ён скраў ваш выбар. Якім бы ён не быў, за Канапарскую і гэтак далей, за Дмітраева, пофіг. Путіна. І ми вийшли. Конечно, Владимир Владимирович. Дарэчы, зараз жа можна будзе галасаваць за Пуціна, так што... Не за Пуціна, а за мясцовых этих. Я забыл. Депутатаў. Блин, хуёва тады. Мясцовых пуціністаў. Мы яшчэ не можам, типу, паўплываць на іх палітыку. А яны, яны нашу могуць. Не, я сам дзівіўся, калі ўбачыў, што расейцы на тэрыторыі Беларусі таксама могуць удзельнічаць у выбарах мясцовых дэпутатаў. Таксама, як і беларусы у Расіі. Я такой, што гэта? Гэта як? Але у лукашэнскага рэжыма ёсць фіча, то бок яму похуй, хто можа галасаваць. То бок тут якраз такі у гэтым выпадку тое, што ў нас няма ніякіх выбараў, яно плюс. Бо не варта, як галасуюць, варта, як лічаць. Вось так. А лічыць у нас ўжо не Лідачка, а толстячок у акулярчыках. Ой.
Так, Дедок я таки, правильно да. зараз пачуў, што на трэцяй гадзіне стрэму у Маргінеза ўжо апраўдваюць дыктатуру Лукашенка. Да, по-моему, на першей гадзине уже было что-то... Тут як А я, бы... до речі, я вам скажу, глядите. Просто, ну, ось Давай. такое пытанне да госця правакатыўнае. Вось ён сказаў, што Давай. такое магчыма. Я тады кролічую вось эту норку, я зараз буду так руками своими раздзімаць. Вось глядзі, вось я просто памятаю, вы можете загуглить, Давай. хтось уже не вытрымаў. Можете загуглить, Павел Базюшка аднойчы Так. выказваўся ў інтэрв'ю про тое, што Лукашенко аднойчы сабраў усіх міністраў, там функцыянераў КГБ галоўных Так. і іх тым ліку латушку. І сказаў, што вось акурат перад пратэстамі завезлі 3 афіцэраў, блядь, як это спецслужба называется расіянская? СВР, вось, СВР, якія плануюць разгойдаваць лодку у Беларусі. То бок для того, каб зняць Лукашенко і каб свайго прарасейскага стаўніка паставіць. І чаму латушка тады это казаў? Ён просто быў перыяд у, скажем так, назовем это беларускай апозіцыі, калі яны заіскивалі перад Крамлём і шукалі сярод іх партнёраў. Ось тады якраз латушка выказвалася, што вот вы паглядзіце, які Лукашенко гадзёныш, ён збіраўся з афіцэрамі СВР змагацца і нас супраць іх накіроўваў, наладжваў. І вось з такого пункту гледжання тады пытанне, калі это была прарасейская правакацыя, вось гэты весь пратэст 2020, ці не правільным было б лічыць, што Лукашенко намагаўся абараніць рускую дзяржаву незалежнасці. Так, ад расейскага ўплыву. Ну, слухай, добра абараніў, атрымліваецца, да? Добра жывем, тут кайфуем. Расейцаў бачым больш, чым беларусаў, да, абараніў. Уплыў Александр Неўскі, помнік вельмі шыхоўны такі, ведаеш, у Менску стаіць, да, Александр Неўскі. Ну, слухай, калі без жартаў. Усё ж такі Лукашенко, калі мы кажам, што ён тыпу гарант, ну так, утрыруючы, ну, выбачце, гарант, ён такі сабе, вось. Але тая тэорыя наконт таго, што, ну, расейцы тыпу зачышчалі Беларусь, каб ніхто не спыняў танкі і гэтак далей. Ну, слухай, я згоден, але я думаю, такіх... Яны просто думалі, што, ну, ўсё, тыпу, мы ўсіх зачысцім, і беларусы, типа, ну, пабегуць с криками «Ура! Давай, дави украинцев», але в жесткой форме, сказано в слово «украинец». Але белорусы такие посидели, поглядели, такие «Не, мы что-то не хотим, нам что-то не подобается, як гэта ўсё адбываецца». Ну, то бишь, з аднаго боку, сапраўды, расейцы тут перамаглі, окей. З другого боку, ну, типу ж, насельніцтва ўсё ж роўна у большасці сваёй з'яўляецца праўукраінскім. Зразумела, яно нічога не можа зрабіць, окей. Але ўсё ж таки, ну. То ж тут 50-50, Ярослав. Тут фіст ты уже пачаў сумнівацца? Але я не лечу аўтарытарны рэжым Лукашэнкі гарантам. Просто тут уже позиция, просто разумеешь, чым основная проблема? Тут уже позиция пачынае консалідавацца з пазіцыі Зенона Пазнякая. Якая ў чым? Што вынікае з яго слоў? Што значыць, калі перамог бы умоўны Бабарыка або там Ціхановскі, то прыйшоў бы до ўлады прарасейскі кандыдат, да якога няма у беларускага грамадства імунітэту. То бок да Лукашэнка імунітэт ёсць. Все успрымаюць і разумеюць, што ён як бы вораг і так далей. А гэтыя глядзеліся як вызваліцелі, як там, скажем, амбасадары свабоды для беларускага грамадства. І калі б яны сказалі бы, што ва Ўкраіне нацысты, то беларускае грамадства бы добраахвотна, это са слоў Пазняка, добраахвотна пашоў бы этих нацыстаў душыць голымі рукамі просто. Разумееш, да? Літаральна моя пазіцыя. Да, я бы дадаў голымі губамі. Выбачце.
Вибачте, у меня просто істеричний смех. Не, Зенон Станіславович, я лічу, ён мае, боже, мае права на гэтае меркаванне, але я не думаю, што беларускае грамадства нават пры, вось, напрыклад, Ціхановскім ці Бабарыхе, улічваючы, як мы ўжо удакладнялі і казалі, што ў нас ёсць там і айцішнікі, то бишь у нас насельніцтва не, ну, вось, не быдло, будем так это называть, не тупые. Интернет там усе карыстацца могуць. И заявить, что айтишники это самое вонючее и паскудное быдло увогуле, якое можна просто знайсці. Гэта люди, якія атрымоўваюць типу крыху больш грошай, чым типу сярэдні. Я маю на увазе все, что яны просто пиздец якось ва ўсім разбіраюцца, пры гэтым з'яўляючыся просто типу неадукаванымі лахамі, якіх просто грэюць типу ўжо колькі год спадарыня Святлана і яе як бы сябры. Не, скорректирую свой отказ. Я маю на увазе, што у нас насельніцтва, ну, збольшага можа разобрацца ў сітуацыі з дапамогай інтэрнета. Я скорректирую свой отказ. У 2020 годзе збіраліся Бабарыку себе выбіраць прэзідэнтам, тыпу. Ну, Бабарыка такі сабе кандыдат быў. Тут, дарэчы, у вашу дыскусію тут пытанне прыйшло з донатам просто. Да мяне пытанне, тут пытанне да маргінезу, якія ёсць рэальныя аргументы за тое, што 2020 быў арганізаваны Расія. Відэа ўсе па другой, хай будуць павінна хапіць. Першая спасылка. Окей. Наконт аргументаў, што 2020 быў арганізаваны Расіяй. Ну тут вось уже наш хлопчык пачаў гэтую тэму, што галоўным апазіцыйным палітыкам па меркаванню беларусаў быў і застаецца Віктор Бабарыка. Па ўсіх апытанках, калі яго ўключаюць, то бок ёсць апытанкі для апазіцыі, у якія не ўключаюць імя Бабарыка, таму што ён у турме сядзіць. Але калі яго ўключаюць, ён заўсёды набірае абсалютную большасць вынікаў. То бок, калі б сёння выборы ў Беларусі правесці дэмакратычныя з таго, што ўсіх як бы вяртаюць на радзіму, вся апазіцыя мае шанец бяспечна вярнуцца, то Бабарыка ён пераможа просто ў першым туры, хутчэй за ўсё. І калі мы паглядзім таксама на ягоных паплечнікаў, вось той жа Воскарасенскі, гэты чалавек там са штабу Віктора Бабарыкі, зараз вядома, дзе ён знаходзіцца. Іншыя апазіцыянеры, так званыя 20-го году, это Цапкала. Ну, да Цапкала я тут больш лагодна стаўлюся, таму што, на мой погляд, Цапкала больше беларускі патрыёт, чым Бабарыка. Ён, прынамсі, парк высокіх тэхналогій збудаваў, а не проста быў дырэктарам дачкі Газпромбанку. Ось. Ну і Ціхановскі. А Ціхановскі гэта такі Лукашенко 3 ўжо кропка 0. Быў першы Лукашенко гэта Машэраў, другі гэта сам Лукашенко, і трэці вось Ціхановскі рыхтаваўся. То бок чалавек крымнашыст, па сутнасці такі досыць ватны персанаж. Знянацку пачаў весці кампанію, ездзячы па ўсіх гарадах і вёсках Беларусі, паказваючы гаўнаматрасію такую беларускую. Пытанне, хто ўсім гэтым людзям даў дазвол, каб весці сваю палітычную дзейнасць у лукашэнкаўскай Беларусі? Мне вось не вельмі зразумела. Потым трэба ўзгадаць, што 2019 год, у прынцыпе, гэта год досыць сур'ёзнага канфлікту паміж Лукашенко і Пуціным, калі беларускі бок не хацеў падпісваць ці рэалізаваць, там ужо было ўсё падпісана, але ён не хацеў рэалізаваць дарожныя карты, так званыя, якія павінны былі цалкам заінтэграваць Беларусь з Расіяй у адну саюзную дзяржаву. Там і цэлыя мітынгі праводзілі, якія, дарэчы, Лукашенко дазваляў, таму што яны былі яму на руку. Я памятаю гэта, я тады яшчэ жыў у Менску. Досыць цікава было назіраць, я яшчэ тады не разумеў, чаму так ёсць, чаму гэтым людзям дазваляюць выходзіць
Вось тут я гляджу дакументалкі, якія выходзілі тады досыць актыўна пра тое, як Лукашенко забіваў сваіх апанентаў у 90-е гады. А вось ён дае людзям проста свабодна хадзіць па вуліцах і крычаць пра тое, што мы не хочам быць адной дзяржавай з Расіяй. І нават так антыкамуністычныя лёзунгі там былі, якія там толькі лёзунгі насамрэч не былі. 2019 год, вось ягоная такая другая палова, яна з гэтага пункту гледжання цікавая была. І адразу бачна, што 20-й год пасля гэтага канфлікту, калі невядома было, ці нават Лукашенко, ён прыходзіў на інтэрв'ю да Венедыктава і казаў, што ў яго ёсць 3 трубы, якія праводзяць нафту з Расіі, які ён у любы момант можа перакрыць. Вось. Потым здарыўся 20-й год, з'явіўся спачатку Бабарыка. Бабарыку вельмі часта публікавалі тады у зеркале, у СМІ «Зеркало». Там абсалютна меркаванне яго на любыя падзеі у Беларусі. Там той же самы канфлікт з інтэграцыяй, ягоны каментар... Тады яшчэ Тутбай, так. Ну, не важна, я думаю, усе разумеюць, пра што я кажу. Тутбай, так. Я не памятаю, ці тады быў Зісер жывы, хутчэй за ўсё ўжо не. Мне так здаецца, прынамсі. Па-мойму, Зісер памёр восенню 19-го, калі мне не здраджвае памяць. Дык вось, выходзілі цэлыя артыкулы на гэтым Тутбае, а Тутбай, я нагадаю, гэта самая папулярная беларуская СМІ у тыя часы. Да таго ж, сам Зісер, галоўны рэдактар гэтага СМІ, неаднаразова выказваўся пра інтэграцыю з Расіяй досыць станоўча. І тут з'яўляецца такі Бабарыка, які таксама кажа, што калі Беларусь далучыць да Расіі, то ўсе беларусы скажуць спасіба, скажуць паверце. Гэта літаральна ягоныя словы з гэтых інтэрв'ю. Пазней ён ужо казаў, што гэта было сказана з правакатыўных мэтаў, але наколькі вы верыць гэтым словам, ужо вырашаць, вядома, вам, дарагія маргінезікі. З'явіўся Ціханоўскі, з'явіліся, Цапкала, зноў ж такі, але Цапкала досыць такая дробная фігура на фоне Бабарыкі Ціханоўскага. Калі Лукашенко сапраўды убачыў небяспеку ў гэтых людзях, ён іх перасадзіў. Вядома, як кажа той жа Зянон Пазняк, у Беларусі існуе некалькі канфліктаў улады, і гэта заўсёды трэба добра, ясна разумець. Ёсць канфлікт паміж Лукашенко і беларусамі, ёсць канфлікт паміж Пуцінам і Лукашенко, ёсць канфлікт паміж Пуцінам і беларусамі, і калі мы не ўлічваем супрацьстаянне Лукашэнкі з Пуцінам у сваёй палітычнай дзейнасці, то мы будзем прымаць рашэнні, якія прывядуць проста да таго, што Беларусь перастане існаваць як дзяржава. Да і, я ўжо не кажу пра гэтыя праславутыя Пуцін мудры там ад Ціханоўскай ці словы латушкі аб тым, што Пуцін можа стаць галоўным рэферы ў перамовах з Лукашэнкай апазіцыі. Усе просто зайдзіце на YouTube і паглядзіце выказванні вядомых беларускіх апазіцыянераў зараз да 2022 году. На некаторых можна паглядзець нават у сэнсе іх дзеянняў. Там на Бабарыку, Бабарыка проста ў турме сядзіць. На Латушку можна паглядзець, чым ён займаўся ў Беларусі, калі ён быў міністрам культуры. Можна паглядзець, чым займаўся Азараў у Губопіку. Не ведаю, можна паглядзець, хто там яшчэ такі, чым займаўся Лябедзька, хто такі Чалы ўвогуле. Паглядзіце, колькі людзей з былога штабу Лукашэнкі яшчэ ў 94-м годзе зараз выступае як шчырыя апазіцыянеры. Таму мне здаецца, што ўвесь гэты шэраг фактаў ён проста павінен нас прынамсі зарадзіць у нас нейкі сумнеў у гэтых людзях і ў іх пра беларускасці, так бы мовіць. Спадзяюся, што адказаў на пытанне, магчыма, у кагосьці з канфы ёсць што на гэта адказаць. Давайте. Я хацеў яшчэ так кароткае рэзюмэ зрабіць, што вось усё, што Маргінес сказаў, можна з яго можна зрабіць некалькі вынікаў.
некалькі высноў. То бок самыя папулярныя СМІ у Беларусі на момант 20-го года гэта Тутбай. Гэта абсалютна прарасійская, пракітайская СМІ. І нашчадкам якога з'яўляецца зеркала, таксама прарасійская, пракітайская. Самы папулярны кандыдат тыпу ад так званай апазіцыі гэта Віктор Бабарыка, чалавек, які кіраваў расійскім банкам, якому рабілі як бы гісторыю з 2016 года, пачынаючы калі пачалі ён чамусьці пачаў набываць там нейкія карціны, там свяціцца пастаянна начаў просто з нічога. Вось. І з гэтага можна проста зразумець стан беларускага грамадства, тыпу, і насамрэч за каго яны былі. Бок яны сабе абралі рускамоўнае СМІ прарасійскае і прарасійскага рускамоўнага кандыдата, пры гэтым сацыяліста. То бок як бы тут просто няма аб чым казаць далей наконт там Украіны, падтрымкі, ўсяго такога, просто людзі абіралі сабе расіянскіх тыпу шпікоў і расіянскія СМІ і прыцягваюць гэта рабіць усё яшчэ. На всякий мушу падкрэсліць, што гэта не моя спроба абеліць Лукашенко. Лукашенко гніда ебуча сам вось прывёў до такой сітуацыі, што мы абіраем паміж адной руснёй і другой, што ён усраў просто нацыянальную бяспеку, што на спецслужбы не абараняюць не тую дзяржаву, якую мусяць абараняць, а тую, якая грошы ім плаціць, бок усходняя. Вось это просто больш нагода дагрукацца да людзей, якую альтэрнатыву нам прапанавалі і хто прапанаваў. Вот што важна. Нам все-таки трэці шлях гэта тое, што трэба, да, а не мейнстрим. Ну я вось наконт гэтага цалкам згодны. То бок не трэба ўспрымаць, што там я не ведаю, тут лічыць Лукашэнку нейкім тыпу добрым чалавекам. Все разумеюць, хуесос просто тыпу праёб усё у Беларусі, ўсё прадаў, што толькі мог. І думаў тыпу, што ён тыпу будзе хітрее, чым там Путін і усядзіць на сваём стуле. Але ну як бы не вельмі ў яго атрымалася, і зараз ён усімі сваімі як бы магчымасцямі там кідаецца: вось палякі, давайте з вами, вось я вам тыпу на дзень не буду гэта закидывать там тыпу карычневых людей, вось там тыпу ой, а Америка, а давайте я вам гэта звольню тут вашага чалавека, які у меня в турме сядзіць. Вось. То бок не трэба ўспрымаць, што тут нехта лічыць, што Лукашенко не чалавек, просто літаральна альтэрнатыва Лукашэнкі, якая задавальняла беларусаў, гэта проста прарасіянскія літаральна. Выбачце, гаспадарства, я магу вельмі скарочана гэта сказаць. Вось тое, што вы зараз сказалі. Ведаеце, што такое тэарэма Эскабара? Што то уйня, што гэта уйня. І вось гэтыя абедзве уйні ідуць, вы зразумелі. Але разумееш, хуйня у выглядзе Александра Григорьевича, яна хаця б захоўвае дзяржаву, тыпу, хоць у нейкім выглядзе, таму што яму трэба, каб у яго быў улус, над якім ён быў такім планам як. А другі варыянт, другая хуйня, яна яшчэ горш, таму што яна проста знішчае цалкам дзяржаву. Нет. Так, пакуль я тут, хвілінку, гаспадарства, ёсць магчымасць запытаць, я не змог адразу, мне так резанула вуха, а що за інфа аб тым, што Тутбай быў, блядь, прарасійскім і пракітайскім СМІ? Я штосьці прапусціў гэты момант крыху. Ну, в сэнсе, прапусціў заўважыць, калі я чытаў гэты самы Тутбай, а на чым гэта заснавана? А з якога года ты чытаеш Тутбай? 14-й, напэўна. Не ведаю, 13-й. І ты ніколі там не глядзеў інтэрв'ю з Зісерам, там, тыпу, што ён распавядае? Не. Ну, я раю паслухаць проста інтэрв'ю з чалавекам, які быў ударом Тутбая. Так, не, глядзі, Зісер заснавальнік Тутбая. А сам Тутбай, вось, што на Тутбаю было прарасійскага? Ну, акрамя мовы. Долучыць да Расіі.
ну, я асмелюся сябе ўявіць, што гэтыя артыкулы, каму Бабарыка казаў інтэрв'ю, то тыя СМІ гэта і публікавалі. Акрамя гэтага ёсць штосьці? Ну, напэўна, таму што Бабарыка даваў журналістам Тутбая інтэрв'ю. Я не ведаю, гэта я зараз проста агучу. Яшчэ ёсць штосьці? Ёсць яшчэ штосьці? Почекай, то бок ты лічыш, што паміж уладаром СМІ і як бы кан'юнктурай, якая існуе ў межах гэтага СМІ, няма ніякай сувязі. Ты што? Я просто папрасіў, акрамя гэтага ёсць штосьці, што можна было бы паказаць. Вось глядзі, вось тут выходзілі такія артыкулы, вось тут выходзілі... Я не могу адчыніць іх цудоўныя артыкулы і лістаць іх. І я нават не рабіў бы, калі б, тыпу, я мог бы, таму што, ну, гэта шиза. Ты разумееш, што, тыпу, каб зразумець, што там, я не ведаю, СВТВ гэта хуёвая СМІ, гэта трэба яго адчыняць тупа і лістаць, чытаць гэту хуету. Тыпу, точно так же, як бы з Тутбаём, каб, тыпу, зразумець, што гэта полная параша, тыпу, трэба адчыняць іх артыкулы і чытаць. Ну, гэта вось асабіста моя думка, тыпу, таму што я калі чытаю іх як бы цікавыя навіны перыядычна, тыпу, звязаныя неяк з Кітаем ці з Амерыкай, я бачу, што яны ўвесь час просто займаюцца лютым дрошам на усе тыя ініцыятывы, якія былі б выгадны Кітаю і былі б не выгадны США. Пры гэтым, калі яны пішуць нешта пра Кітай, то там амаль ніколі няма інфармацыі просто ні пра ніхуя. Тыпу, яны пра там аўтобусы кітайскія, пра тое, што ў Беларусь завезлі там, тыпу, цудоўныя новыя тракі там кітайскія гэтыя. А пра тое, што, блядь, там, тыпу, я не ведаю, уйгураў там, блядь, захуярываюць у лагерях, там, тыпу, і гэтак далей, ну, такога нічога не было. Хаця яны пішуць увесь час нешта пра Кітай і пра ЗША. Але пра ЗША яны пішуць, што вось Трамп хуесос, тыпу, вось, блядь, пошліны, ха-ха, ідыёты, там, тыпу, і гэтак далей. Там, як можна не прымаць мігрантаў, тыпу, калі пішуць пра Кітай, новыя цудоўныя аўтобусы паступілі, тыпу, ў Беларусь, Кітая, тыпу, у рамках там наладжвання добрасуседскіх адносінаў. Мне тут пишут, что мяне чуваць не было хвіліны 3. Ну ладно. Ну и пускай. Ты маеш на увазе чуваць на стрыму? На стріме, так. Ну я там асабліва нічога ж не казаў, я просто дакідваў. Я дакідваў пра тое, што Бабарыка даваў інтэрв'ю Тутбаю менавіта праз тое, што Тутбай гэта прарасійская медыа. Просто, ну, разумееш, яшчэ вось такая штука, што калі ў цябе ёсць нейкая медыа, то ты можаш адсочваць, якія там навіны, тыпу, гучныя яны асвяшчаюцца, нібы, а якія не. То бок, калі ты хочаш, каб твая аўдыторыя, тыпу, прыняла нейкі пункт гледжання, табе нават не абавязкова пісаць, тыпу, у нейкім стылі, там, хваліць нешта ці ругаць. Табе дастаткова проста распавядаць пра нешта хуёвае з аднаго боку і не распавядаць пра хуёвае з іншага боку. І ўсё, і гэтага будзе ўжо дастаткова. А я дадам, што наконт СМІ і так далей, слухайце стрым Маргінеза з Мірославам Чыгіром. Вось. Па-моему, ён тады болей, ну, нармальна раскладаў, хто чаму як, і зараз бы яго таксама было бы, ну, як чалавек, дарэчы, добра, што ты нагадаў, у нас, правда, ўжо стрым падыходзіць да канцу, але трэба яго дадаць у канфу на ўсялякі выпадак. Ну, Мірослав сам працаваў вельмі цікавым СМІ, таму... Так, а слухай, мы зараз даведаемся, што гэтае цікавае СМІ, оно таксама было прарасійскім і пракітайскім. Ну, ён усё ж такі з гэтага СМІ сышоў. Тыпу, нейкім прарасійскім СМІ, не. Дарэчы, ёсць аргументы? Ну, ты разумееш, што гэта проста, блядь, выглядае ідыятычна, тому казаць пра тое, што краіна для жизни, страна для жизни, гэта, тыпу,
відавочна, типу, трэба даказаць, што яны там Не, гаворка ж ідзе пра Беларусь галаўнога мозга. Ты пераблытаў. Беларусь галаўнога мозга, я пёзнаў не то, карацей, што Беларусь галаўнога мозга, типу, гэта не пра расійская хуета, типу, гэта трэба даказваць. Мне не трэба просто, я хуй ведаю. Ну, наколькі я памятаю пазіцыю его, в принципе, сама Тихановская мне такое агучвала, калі я да яе дазваніўся на эту прамую лінію. Яны казалі, што ў іх была задача просто максімальна ўпярэдзіць расійскі бок ад умешальніцтва вось гэты пратэст, каб яны не лезлі, прынамсі, бо яны кажуць, што вось паглядзіце, рэальна ж расіянцы яны вагаліся, яны там і Кісельоў інтэрв'ю браў у этого Лядова, якого адпіздзілі там на пратэстах, і там іншых журналістаў расійскіх запрашалі. То бок нібыта стваралася такое ўражанне, што вось яшчэ трошкі трэба там зубкі паказаць, ну не зубкі, а наадварот, зразумелі, усмешку расійскому рэжыму, ну типа усміхнуцца там дзесьці глазкі пастроіць, і типа яны падтрымаюць вось змагароў, а не Лукашенко. Вось яны з такого пункту гледжання эту всю гісторыю стваралі, а потым типа не атрымалася. Ну яны кажуць, ну мы прынамсі паспрабавалі, і все одно трэба было паспрабаваць, як бы вось такая пазіцыя. Зараз як падліжам ачко Пуціну і зажывем, будзем піць ой, прабачце, баварскае, я не ведаю якое. Тут, дарэчы, данаты прыходзілі, я зачытаю пакуль. Аковы гатовы пісаў спачатку. Тое, што новая апазіцыя даволі прарасійская, гэта вядомы факт, але з гэтага не вынікае факту пастаноўкі пратэстаў у Расіі. Што да Ціхановскага, 2019 год гэта трошкі іншы час быў, не 90-е і не 2022+. Ну, блядь, ну тады ў нас і Медведчук гэта не прарасійскі палітык, і Шары гэта ў нас ахуіцельны журналіст украінскі. Типу, ну давайте уже як бы без клеўнаты. І Панченко гэта журналістка, это што? І галоўны апозіцыянер у нас гэты, блядь, Арыстовіч, нахуй. Ну то бок... Таксама зусім не звязаны з Расіяй, безумоўна. Чэлік, які пытаў вось у чаце, ці там в донаце, я не ведаю, вось. Глядзі, а адкуль грошы вось у Бабарыкі браліся і адкуль грошы браліся у Ціхановскага, распавядзі, калі ласка. Разумееш, каб весці, тыпу, сур'ёзную медыйную працу, тыпу, трэба грошы дзесьці браць. Ну табе скажуць, што ён банкір, ён заможны чалавек, хуё-маё. Банкір, банк якога банка? Якога банка? Расійскага банка. Гэта хуёвы тейк просто. Такія рэчы, гэта тыпу нармальны тейк, тыпу, такія рэчы не бываюць просто так, тыпу, калі ў цябе банк іностраннай дзяржавы, тыпу, замежнай дзяржавы, які належыць фактычна дзяржаве, тыпу, у яго не можа быць просто, блядь, дырэктара, тыпу, нейкага рандоміча. Гэта заўсёды сакрэтны сацыўнік. Не, ну ён же прызнаваўся, што ў яго ёсць куратар з КДБ. Гэта як, тыпу, лічыць, што ва універсітэтах там Расіі, тыпу, тое, што там прыпіска нейкая, што яны знаходзяцца, тыпу, у кіраванні ФСБ, так як вышэй, то гэта, тыпу, просто прыпіска, гэта нічога не значыць. Блядь, ну я не ведаю, чэлы, камон. Гэта банк, які належыць расійскай дзяржаве. Там сидзіць дырэктарам не рандомны чалавек. Тыпу, гэта немагчыма. Всё. Так, наступны донат, дарэчы, працяг ад таго ж чалавека. Дзякуй, дарэчы, табе за ўсе донаты сёння. Ты зноў ж такі выцягнуў стрым. Працяг, а сярод беларусаў увогуле шмат прарасійскіх, таму яны такой падтрымкай і скарысталіся. Я разумею, што тут шануюць Зянона, але акурат гэта, на маю думку, шыза. ПС, другое відэа я табе ў ТГ дашлю. Окей. Пазняк тупой. Ну, я калі можна, зрэагую вось і на апошні, і на першы донат. Па-першае, я насамрэч не аматар вось его свяцейшества, таму што
я належу да рух супраціў, і Пазняк просто абсалютна беспадстаўна крытыкаваў супраціў, прыватнасці кіберпартызан, просто хуйню высяраў, вось літаральна. Пры всёй павазе да яго, это была поўная хуйня, это была беспадстаўная абсалютна крытыка. Гэта раз. Па-другое, вельмі там насамрэч важны был тейк наконт того, что тое, што прарасійскія былі лідары, это не сведчыць аб прарасійскасці пратэсту. І вось тут я вельмі згодны насамрэч, это вельмі важны чыннік. Якая, вось, напрыклад, я са змагарамі не з 20-го году, а нашмат раней, там за 3 гады давучыўся ў 17-м. І вось старыя змагары мне расказвалі, што тая ж самая Калеснікава, якую зараз аблізваюць там са ўсіх бакоў, яна, напрыклад, была прыхільніцай таго, што не трэба крычалкі выкарыстоўваць нацыянальныя і нацыянальныя сцягі. То бок, напрыклад, «Жыве Беларусь» яна не падтрымлівала. Яна там вось этот «Веры можам, пераможам», такую карацей. Да ёб твою мать, можна не крычаць. Соевую падтрымлівала павестку і не дазваляла, звычайна, літаральна не дазваляла воклічы нацыянальныя. Вось, і змагарам старым, всякім вось гэтым РЗСу, умоўна, ім прыходзілася напаўлегальна вось гэтым всім займацца, то бок як, ім без дазволу літаральна прыходзілася этой крычалкі закідаваць, і это фактычна было насуперак вось гэты нацыянальны каларыт, тое самае і Пазняк насамрэч падкрэсліваў, нацыянальны каларыт, вось БЧБ сцягамі, з нацыянальнай рыторыкай, ён быў насуперак арганізатарам і лідарам. І гэта таксама з пункту гледжання Пазняка, гэта тое, што напалохала Пуціна, што вось на яго думку пайшло не па плане, што ён думаў, што будзе там нейкі антымайдан, а выйшла цалкам такая сабе нацыянальная рэвалюцыя, спроба прынамсі. Вось, таму я думаю, што сапраўды тут задумывалася оно, можа, не зусім так, а атрымалася як трэба. І гэта пра рознае. Лідары, я думаю, зусім іншы сэнс укладалі, калі это все арганізоўвалі. Насамрэч, я не думаю, што насамрэч вялікі сэнс і укладалі. Калі пачыталі бы чат рэфарматараў, там Краўцоў літаральна казаў, што не было ніякага плану, і калі вывалілася дахера людзей на вуліцы, яны проста уяўлення не мелі, што з гэтымі людзьмі рабіць, куды іх, накіроўваць, і это было для іх спантанна, як для Леніна ў свае часы таксама, якому улада, упала просто з неба. Тут, дарэчы, это табе так ахуенна упала Леніну. Тут просто заўважаюць табе ў чаце слушна, што не, я казаў не так. Не з гэтага вынікае, што пратэст прарасійскі, а з гэтага не вынікае, што пратэст быў арганізаваны Расіяй. Пра расійскасць пратэсту нічога не было пра арганізацыю менавіта. Не, так, калі б Расіяй быў арганізаваны пратэст, то відавочна ён бы не быў нацыянальна арыентаваны, ён бы быў прарасійскі. А прычым тут гэта? Галоўнае, ніхто выйшаў на вуліцы, таму што ты, хто выйшлі на вуліцы, яны ўлады не атрымоўваюць. Уладу атрымоўвае той, хто сядзе, займе месца тых, каго быццам бы павінны былі звергнуць. Вось, то бок пратэст можа быць які заўгодна, галоўнае проста паставіць пэўных людзей. Это все одно істотна, якія наратывы прасоўваюцца пад соусам чаго. Адна справа, калі мы там прарасійскі абсалютна пратэст ладзім, які там кажа, што трэба нам інтэграцыю аднавіць, а Лукашенко вось вар'ят не дазваляе. А зусім іншая, калі наадварот, это все ідзе пад соусам нацыянальнай дзяржавы адбудовы. Это наратывы, якія абсалютна недапушчальныя да Крамля, і вось гэта якраз тое, што, як мне здаецца, пайшло не па плане, што не магло быць арганізавана Расіяй. Не, я просто не разумею, чаму гэта для Расіі нешта дзіўнае. Не, калі ў цябе ёсць чэлікі, якіх гарыць дупа з Лукашэнкі, ты просто падкідваеш масло ў агонь, зразумела, што атрымалася, што нейкае, нацыянальнае псеўдаадраджэнне такое, гэта хуёва для іх, безумоўна, але іх асноўная мэта, яе ўвогуле не тычылася, які будзе пратэст. І на гэтым плане гэта похуй, таму што калі у цябе разброенае, нічого, ні на што не здольнае насельніцтва, просто яны выходзяць там за штосьці, яны будуць крычаць, вось, мы там за нацыю нашу, гэта смерць ворогам, і все такое, а потым яны прыводзяць самі прарасійскага кандыдата
ва ўладу, ён садзіцца, просто іх разганяе і тыпу робіць так, як хоча. То бок абсалютна неважна, якімі метадамі ты гэта робіш. Важна, тыпу, хто сядзе ва ўладзе. Не, я тут зусім тобой не згодны. Глядзі чаму, бо калі б адбыўся прэцэдэнт, вось эта змяняльнасць улады, то новый кандыдат, новый уже прэзідэнт, так его назовем, ён бы быў зусім іншай пазіцыі за Лукашенко. Разумееш, ён бы не меў абсалютна нават блізка таких моцных пазіцый, як Лукашенко. І его бы, скажем так, вось магчымасць захоўваць это месца, она была под вялікім пытаннем. І вось тут про нацыянальны наратыў мог бы згуляць супраць России. Таму я думаю, яны і не пашлі на эту рызыку. Тым-то і справа. Ён меў Бо бы... пратэст можа быць абсалютна розны. Не, я згодны про тое, што нацыянальны наратыў ім як бы незручны. Але калі мы кажам пра тое, што трэба аднога тыпу чэліка замяніць на іншага, то там як бы абсалютна не важна, за што людзі выходзяць на гэты пратэст. Важна, хто сядзе. Таму што, ну, вось, тыпу, садзіцца Бабарыка ва ўладзе. Тыпу, ну, на нашу, тыпу, тут, на маю думку, прарасейскі. Вось, садзіцца ён ва ўладзе. У яго ёсць беспрэцэдэнтная падтрымка, тыпу, ад Расеі. Вось, тыпу. То бок, ён, літаральна, кандыдат ад, тыпу, краіны, якая ўсё гэта заварыла, тыпу, і якая кіруе галоўным медыа у Беларусі. Я выбачаюся, пераб'ю кандыдат ад народа, але не удакладняючы ад якога. Так, кандыдат ад расійскага народа, так бы мовіць. Вось. І ў яго тыпу падтрымка тыпу 140 мільённай краіны, як бы, якая фактычна валодае тыпу вялікай часткай тваёй краіны, у якой ніхуя няма арміі, нічога няма. Ну, і эканомікі таксама няма. Ну, тыпу, Бабарыка быў бы ў сильнай вельмі пазіцыі. Потому Не, что я про это казаў уже, што типа яны намагаліся паставіць крэатуру, да якой бы грамадства беларускае не мела б імунітэту. Ну, это ясно. Просто, ну, чым поінт? Ну, ты з чым змагаешся, з чым спрачаешся? Не, я просто не згодны з тым, што важна было б ужо тады, што Бабарыку хтосьці не падтрымлівае унутры там тыпу верхушкі. Гэта ўжо абсалютна не важна было б, ці што народ там не падтрымлівае. Таму што Бабарыка ўжо тыпу маючы падтрымку Расеі мог бы рабіць што заўгодна, таму што Беларусь не можа проста супраціўляцца Расіі. Яна ў такім стане і знаходзілася і знаходзіцца, што тыпу яна, ну, цалкам належыць Расеі фактычна. Акрамя, тыпу, вось зараз Лукашэнкі. Тыпу, всё. Вось я толькі пра гэта кажу. Спрачаўся? Не, ну, просто ты хочаш сказаць, што ці похуй, што б там думала сабе грамадства. Ты так вось хочаш сказаць. Ну, для ўлады похуй. Вось Лукашэнкі таксама зараз похуй, што думае грамадства, і было похуй. Не, я тут не згодны. Ва ўмовах, калі была б новая ўлада, якая б не мела б такой паўнаты, як у Лукашенка, калі б і хісталася б гэтае крэсла пад нават тым же самым Бабарыкам, вельмі было б небяспечна не ўлічваць меркаванне народу. Таму я думаю, што з такім варта лічыцца, і там не настолькі дурныя людзі сядзяць, каб гэта не разумець. Я ж пра гэта і кажу, што мне проста няма адчування, што крэсла пад ім хісталася, таму што крэсла хістаецца пад Лукашэнкам зараз толькі таму, што Расія мае як бы свае інтарэсы у выглядзе прыяднання там Беларусі і выкарыстання гэтай тэрыторыі. І гэта Ты ж кажаш, што типа яму было похуй, і ён бы мог бы рабіць што заўгодна. Вось я проста спрэчу, што ён бы не мог рабіць бы што заўгодна. Калі б ён это пачаў рабіць, то за ім бы захісталася крэсла, і ён бы не меў такой паўнаты ўлады, каб з гэтым вось так лёгка даваць рады. Як Лукашенко. Пра тое, што мне, ну, давай карацей гэта ўжо скончу, таму што у нас просто тыпу, ну, як гэта сказаць? Гэта такі чыста тэарэтызацыі. Ну, так, я просто хацеў сказаць, што, ну, я не бачу, чаму крэсла павінна было хістацца, таму што калі чалавек, ну, у чым сэнс увогуле як бы грамадства тыпу такога, у якім маюць уладу СМІ. Тым, што тыпу можна праз СМІ кіраваць, ну, строем насельніцтва. І типу, калі Бабарык прыходзіць да ўлады, атрымліваецца, што за Бабарыка ўсе СМІ, якія знаходзяцца ў Беларусі, які былі ў апазіцыі Лукашэнкі. За Бабарыку вся расійская армія.
супраць бабарыкі не выступаюць тыпу прапагандоны прарасійскі. То бок ён пачынае знаходзіцца ў больш моцнай пазіцыі, чым знаходзіўся Лукашенко. Я пра гэта кажу. Не, конечно, не моцны. Так тое ж самае Лукашэнкі было. Тое ж самае было у Лукашэнкі. Чаму ён моцнай пазіцыі? Бабарыка новы чалавек, які яшчэ не прыстасаваўся, які яшчэ не пабудаваў вакол сябе сістэму, які не пабудаваў прыхільных, лаяльных людзей. Ну, я нагадаю, гэта што ў проста 90-е такім чалавекам быў сам Лукашенко, і нешта ў яго ахуительна атрымалася адразу ўсіх паперазабіваць нахуй. Не, ну слухай, у Лукашенко, так, па-першае, у Лукашэнкі атрымалася, і Бабарыка бы гэтай бы пазіцыі не быў. Чаму? Казаць, што ў Бабарыкі была бы пазіцыя мацнейшая за Лукашенко, но это недарэчна, бо Лукашенко быў той же самай пазіцыі з падтрымкай расійскай арміі, з падтрымкай Пуціна, і яшчэ з досведам 25 год, калі ён пабудаваў сістэму чыста пад сябе асабіста. Ну так, ну гэта іх аб'ядноўвае як бы в одну катэгорыю Бабарыку і Лукашенко, што яны прыйшлі з ніадкуль, без сувязі ва ўладзе, нібыта, з падтрымкай Расіі. Заехалі ва ўладу і нармальна справіліся. Ну, не заехалі. Бабарыка заехаў не туды, так бы мовіць. Лукашенко хістаўся, насамрэч, вельмі моцна падчас мінскай весны, ён амаль быў напіжанай. Его амаль не стала на крэсле, калі б не прыехаў Ельцин, тады асабіста. І яны не падманулі беларускае грамадства, сказаўшы, што типа рэферэндум будзе такім типа рэкамендацыйным, тады б мы даціснулі, бо тады менты былі напіжаны. Тады ўжо не было шанса Лукашэнкі без Расіі абсалютна. Таму ён вось калі сапраўды рэжым больш за ўсё хістаўся, это вось на пачатку тэрміну Лукашэнкі. І тое ж самае было з Бабарыкам, нават горш. Бо ўжо грамадства, ну, зусім не тое саўковае, як было раней. Грамадства, яно тыпу было на той момант ужо само адпіжана ў поўнай праграме і заведзена тыпу у проста Якое грамадства? Беларускае грамадства. Ну, які перыяд? Я кажу про 20-й год. Про 20-й год. Беларускае грамадства ўжо як бы атрымала сваю дозу пиздюлей, тыпу, і тыпу, яно б ужо просто тыпу не было здольнае на тое, каб тыпу воевать с Бабарыком, типу. Просто не, я думаю, что если Бабарыка бы пришел до улады, яны якраз были на подъеме бы и готовы бы любую было уладу отпиздить. Коли бы яны дали прады за Лукашенком, блядь, Бабарыка бы уже, ну, хуяк мне просто не каштовал бы для их. Это было бы ничего. Изи катка. А мне здаецца, что наадварот люди падтрымалі такую подашку и ўсё супакоіліся. Не, так, ну, кажу, блядь, ну, мы вертаемся до того, что он кажа, что калі б пачаў бы Бабарыка просто ў хуй не ставіць беларускае грамадства і рабіць все праз іх спіну, то ён бы доўга не затрымаўся бы. Бо людзі былі б на пад'ёме пасля перамогі над рэжымам першым, яны былі б на пад'ёме, яны, ну, як ва Ўкраіне, это быў бы просто парад бы Майдан. Ярослав мае на ўвазе, тыпу, ну, перамаглі гэтага, пераможам і тыпу гэтага. Пачакайце, мы Лукашенко перамаглі, я нешта прапусціў. Ну, не, ты на пад'ёме. Мы ж сослагательное, ёпта, тут наклонение выкарыстоўваем, што калі прыйшоў бы Бабарыка, это б значило, што Лукашенко быў бы пераможан. Ну так, ну дакладна так же, як Лукашенко там перамог Кебіча. Ладно, карацей, давайте паразмаўляем лепей вось пра гэты пад'ём. Ярослав, колькі жмеш, карацей? Ну, на один раз? Ну, давай на два лей. На один гэта хуйня. Да я думаю, 270 зараз. Колькі? 70. А, 70? Ну, я думаю, 270. Нормально, нормально. А Маргінез колькі? Я цісну толькі свой хуй звычайна. Ну, гэта я лічу больш карысна. Ну, ён таксама пад 70 недзе. Миллиметров. Вельмі цікава. Градусаў. Ярослав, градусаў. У бок уваходзіць, як бы проста разгаліноўваецца. Задавайце пытанні, шаноўныя гледачы. У нас сёння, дарэчы, досыць такі добры онлайн. Да, у нас тут шмат каго, я думаю, прыйшло. Но я думаю, Маргінезу лепш бачыць. Колькі там? Ну, зараз 17 чалавек.
Ну, слухай, нормально, правильно. Тут скажешь и до 19, Треба и до ось- 27. Да. До речі, ось, Змак, мені здається, що у тебе ж така більш, нібито, ну таке враження по коментарях складається, більш українська аудиторія, ні? Ну, тобто, по походженню. У меня трошки больше украинцев, трошки. Их у меня 51%. Астатнія гэта большасць беларусы, то бишь першае месца гэта Украіна, другое месца Беларусь і трэцяе там ужо там нават ЗША, хлопцы, ЗША. А у меня третье место это Россия. Ну так ты не праводзіў дзеру Что? А, дерусификацию. Денацификацию не провел на своем канале. Да. Что ты кажешь? Я просто... Ну. Я просто по Фархаду, Фархад же так само любить это. Демілітаризацію. Окей, так. Ну я не асабліва сачу за Фархадам, шчыра кажучы. Ніколі не разумеў гэтага феномену. Просто сядзіць нейкі дзядзька, які ледзь па-расейску размаўляе. Нешта там камусьці прад'яўляе. Ну ладно. Ён яшчэ і выёбаўся на РДК там. Ну такое. Шо. Хотя бывает смешно. Так я вот хотел сказать, что у меня вот то же самое в инсте так само с украинцами, что их большасць, и это як ввогуле стварылася. Я просто, непараўнальна просто ніжэйшыя кошты за рекламу у украінцаў. Беларусы, я не знаю, як все, но агулам я просто намагался з инфопоинтом калісьці рекламу там куплять и все такое. Инфопоинт просто гигантские бабки бере, просто нечеловечие, таких нема нигде на рынку. Ты умовно, ты идешь до украинцев куплять рекламу, там у их бабок, умовно, 50 тысяч человек. И он у тебя попросить, $50. $50, например. Блять, инфопоинт за такую же самую аудиторию, типа, будет просить, 300 хороших, на спокичах просто, и на воком не мирне. То бок там супер были завышенные кошты. Я, короче, скористался просто вот этой грошок за мной был танной украинщиной. С ними до меня набегло в инсту как раз шмат украиномовной аудитории. Ось я дагэтуль з гэтым жыву, ось разбіраюся ў інсце. Не, да мяне... До першай пакупкі рэкламы. Так. Не, да мяне украінцы просто подписывались, тому что падтрымліваю Украіну, класна, круто, і плюс яны сталі разумець увогуле жарты там за Беларусі і так далей, што адбываецца увогуле у Беларусі. Ось. Бо некаторыя ж, я ж кажу і казаў ужо шмат разоў на сваіх стрымах, што некаторыя просто думалі, што райскія кушчы тут, мы тут кайфуем, у нас тут мирное небо над головой. По типу вось такога. Але люди потым, пачалі цікавіцца і падпісвацца. Але так, у меня больше гэта украінцы. Ёсць такое, насамрэч, агулам, просто так само працягваючы эту тему, і такі нацыянал, бляха, я не буду это слово называть на Твиче, скажем, нізкапакладніцтва. Нізкапакладніцтва нацыянальнае, калі вось лічаць некаторыя непаўнавартаснай нацыі беларусаў, себе, умоўна. І вось яны заўсёды сабе шукаюць куміраў, ці то палякаў, ці то расейцаў, ці то украінцаў. Вось я казаў уже пра янкі таксама пісаў беларускага свой час, дазволіў сабе слово, што там украінцы мацней. Если вас пыталі, чым адрозніваецца беларус ад украінца? Украінцы мацней. Ахуенно, ты придумал. То бок такое трансукраінізм, ён, мне здаецца, такая, таксама шкодная такая, шкодны кірунак направа, як і трансрасіянства, калі там, мы лохи, там, літаратуры не... Это, вы знаете, у кого трансрасіянство яшчэ? Не украінство трансрасіянства менавіта, у Алексеевича, як казала, што, як і Лукашенко, што нема там чаго напісаць великого на беларускай мове. Ось, блядь,
Вы знаете, на К такое слово есть? Я просто не хочу его называть на Твиче. Не трэба Калі такое любіць- слово называцца, правда. Да, калі любіць паназіраць за тым, як там Мгм. здзекуюцца Мы свайго партнера. зразумелі. Ну, вось я заўважаю апошнім часам, што это новае для нас, мне здаецца. Раней быў транспалякізм і трансрасіянізм, а вось цяпер яшчэ трансукраінізм нейкі такі стварыўся. Такая не самая прыемная штука. Ну, самая дорослая нация просто, что тут скажешь. Так. Да, моцныя украінцы, ведаю. Вось я з такімі жыву, бля, зараз. О, Ва ўсе палі там гэтая моц. Мы памятаем, як А ты що рассказывал ти про мені- это. А вось чым займаецца, у вас же ёсць 100% БРСМ, ёсць 100%. Вось яны зараз, якая ў іх стратэгія? Вось нам просто, знаеш, нам трэба ведаць ворага, як бы все крокі. Ну, ты БРСМ? можеш не- БРСМ, так. Вось может не докладно, а так, ну, типа, які у вас Слухай, наративы зараз? Мерапрыемствы там, сходите туды, постойте со стягами, ну, для массовки, типу, залік будзе, вось там, можете на пары не прыходить, ну, типу, вось по типу такого, типу, мы за вас словечко, а вы там сходите для массовки. То бишь, у большасці, я заўсёды казаў, БРСМ гэта самая смешная арганізацыя. Чым яны рэальна займаюцца, я не ведаю. Гэта лес пытання да цябе, Ярослав. Ты быў вось там, вось, а не да мяне. Я-то назіральнік. Ну што, якое дачыненне маю да БРСМ? Ніякага. Мяне, напрыклад, не клічуць ні на якія мерапрыемствы. Мяне не клічуць. Увогуле. Типу, ад універсітэта вы, калі мяне ўбачыце і пазнаеце па вачах, вы зразумееце, што я ў закладніках. Мяне трэба вызваляць, эвакуіраваць. Ведаем, Путін увядзі войскі. Не, СБУ, вертолет сюды. О, трансукраінізм пайшоў, все. Не, у меня просто дядька у СБУ. Пытанне тут трошки іншае, Ярослав. Вербаваны, ясно. Свой інтарэс маеш. Не просто, ну, гляди, просто у мае часы мы літаральна займаліся хуйнёй. Вось я просто, ну, дай бог, калі яны працягваюць. Мне вось было цікава, можа, яны нейкія новыя методы там уже пачалі ўжываць. Нейкі там ноу-хау расіянцы. Да, акцыі про многодзеянне, блядь. От БРСМ. Ну, я памятаю, як яны ЛДПР же створили там себе студию з анімешніцамі, дзе яны моладзь там закликаюць. Можа, і БРСМнікі такой кринж придумали, ну, раптам. Не, БРСМ апошнія гады заробкам грошай. Польскіх грошай, як і заўсёды. Не ведаю. Апошняе, што мне распавядалі, гэта што, яны сабе замаўлялі нейкай херні за зона на Новы год за грошы, там, павінны былі кудысьці пайсці, іх прыйшлі дрючыць, але потым яны далі на лапу людзям, і ўсё нармальна прайшло. Гэта вось, усе гісторыі, якія, я чуў ад БРСМаўцаў, вось прыкладна такімі яны займаюцца. Подтверждаешь, да, Ви? Я подтверждаю толькі тое, што я сам бачыў і што я ведаю. Гэта чыста, выбачце, распіл грошай. Больш нічога. То бишь, не, яны зараз, ну, я кажу за сябе. То бишь, калі у нас там мерапрыемства, прыязджае нейкі там чыноўнік, яшчэ хтосьці, калі-небудзь, можа, і гэты прыедзе, я 100% ведаю. Я не пайду, мяне не паклічуць. Паклічуць маю групу, у якой я куратор. Я сваім скажу, я вас не бачыў, я адварачваюсь, у вас есть 15 хвілін, калі кагосьці потым пабачыў, вось ты туды і пойдзеш. То бишь, я реально, калі, напрыклад, маю групу кажуць, вы павінны там 5 чалавек для масовачкі, ну, пастаяць там, а вы ім, ну, дапаможаце потым чымсьці. Ну, я скажу, паставце ім залік. Все. І я сваім кажу, вы жадаеце туды ісці? Яны кажуць, не. Я кажу, добра.
Что мы зробим? Я адвярнусь. Добра, вы ідзіце. Не, мне патэлефанаваць трэба. Я адвярнусь по тэлефану. Калі хтосьці дзе застанецца, калі я павярнусь назад, вось ты і пойдзеш. А я, ну што, ну не пашанцавала. Ну, вось. А я дадому пайду. Кайфаваць буду. Вось, і, ну, я такі чалавек. Але БРСМ ранні, там шмат масов... Ну, але з гэтымі сцягамі потым такое адбываецца. То бишь мяне некаторыя людзі, я ж быў на мерапрыемстве, гэта калі я сарваў вось гэты маленькі сцяжок і наступіў на яго сваімі джорданамі, тыпу, мне ж там у тыктоке пісалі, вось, ты здраднік і гэтак далей. Я вам так скажу, тое, што робіць наша вось моладзь з гэтымі сцяжкамі потым, яны іх выкідваюць, яны іх мнуць, яны іх паляць. І ты такі думаеш, ну, блин, ну ок, добра. Тому що, ну, нікому не падабаецца вось гэта. А дзеля чаго стаяць, там, размахиваць, рабіць масоўку, дзеля чаго? Каб прыехалі там, що-то чыноўнікі пагаварылі, що-то, ой, вось добра, грошы будуць, мадэрнізацыя, да-да-да. А як тут? Ага, давайте аўдыторыі паглядзім. Ага, усё добра, да пабачэння. А навошта масоўка тады тут? Што яны самі не могуць тут пагуляць, паглядзець? Вось патрэбна масоўка. Я заўсёды да такого ставіўся, тыпу, ай, навошта гэта масоўка? Але Я толькі заўважу наконт зрадніцтва, што асмеліць сябе ўявіць, што спадар не даваў прысягу вернасці, каб быць зраднікам, дзяржаўнаму сцягу і так далей. Типу, ти маєш на увазі, типу, состояв я у БРСМ ці ні? Не, я ў сэнсе, што вось ты типа наступіў на гэты сцяг і што вось табе ў тыктоке пісалі зраднік. Так, а дзе ты гэту прысягу даваў гэтаму сцягу? Так, ці БРСМ даюць прысягу? Не, ну, наколькі я ведаю і наколькі мне расказвалі, ніхто Так, зараз... Ленін. Не даюць прысягу. Ты що? Какая прысяга? Крестятся, карацей, целуют письку Ленина. Да, Все правильно. кажуть, Аллах Акбар, там, целують піську, витираються стягом. Аллах Акбар уже, можна казати, пакистанці ж едуть, уже треба. Тут, до речі, писав, ако ви готові, що акції прямого діяння БРСМ будуть боронити пакистанців, як у Білорусі. А, ёсць же гэты маладзёвы атрад аховы правапарадка. Ахова птушак бацькаўшчыны. Да, з'явіліся ж гэты, да, типа, Мапаўцы, шунялкі, янг, блядь, да, ёпана, да. Я угадал, Слухай, я вам расскажу, хлопцы, у мяне, ну, ад універсітэта ёсць там парочка у іншай групе, там настаўніца прарасійская, але не аб гэтым, карацей кажучы, прыйшлі там форма, ну, вы ведаеце, гэта типу бронік, але гэта не бронік, на ім напісана МААП, ой, колькі там пантоў, я падышоў і сказаў, а шо, калі рэальна спатрэбіцца там, типу, біцца? Яны кажуць, так мы да ментоў пабежым. Я кажу, ну, окей, зразумеў. А пачакай, ты можаш патлумачыць, як бы зрабіць такі экскурс, навошта тады, у прынцыпе, ствараюцца гэтыя пункты самаабароны, блядь? Не, маапаўцы, яны займаюцца тыпу справамі універсітэта, там маюць права патруліраваць вуліцы з прадстаўніком АМАПа або міліцыянтам. То бишь, гэта маладзёвая, ну, тыпу, дружына, я не ведаю, і, типу, абавязкова трэба, каб быў хаця бы адзін мент або амапавец з ім. То бишь, яны ходзяць 3 плюс 1 прадстаўнік так званых сілавых структур. Вось. Але большая частка іх часу павінна быць, ну, па рэгламенту, павінна быць на тэрыторыі універсітэта. Ну, типу, яны ходзяць, типу, як у дапамогу вось гэтым вахцёршам і гэтак далей. Вось. Але зараз гэта будзе рэальна, мне здаецца, типу, маладзёвая сілавая структура, будучы амапаўцы.
бо яны рэальна себе так, ну, тыпу, яны адчуваюць, што ў іх там, тыпу, яны там кічацца, я бачу гэта. Астатнія не разумеюць, тыпу, а чым пантавацца, чым патуеце, што вы па галаве будзеце атрымліваць? Ну, ок. Ну, я, дарэчы, могу сказаць, што мои часы таксама ж это было, у наш універ таксама там нейкіх, блядь, мапаўцаў гэта дасаваў студэнтаў. Там прикол у тым, што калі ты умоўна плануеш пайсці ў сілавыя нейкія структуры, кшталту міліцыі, там ваенкі, все такое, то это залічваецца табе невялічкі плюс, як Так. характарыстыцы. Таму это вось такого пункту гледжання толькі мае сэнс рабіць, гэтым займацца. Агулам яны, ну, займаюцца нічым, вось реально нічым, то бок яны там могуць толькі для паказухі папатруляваць вуліцы, типа дапамагчы міліцыі, там заўважыць некае правапарушэнне, напрыклад, або злачынства. Ну, відавочна, што на практыцы это ні да чого звычайна не доходит. Вось я еще, знаешь, что хочу у тебя докладнить, просто вернуться снова до БРСМу. Давай. Так с тобой подумать. Вот ты человек на земле, а нам нельзя от земли На отрываться. беларусіяна на Иди. небе. Так. Умоўна, вось глядзі, калі Давай. ёсць у БРСМа бюджет, калі ёсць Капец у цябе дылэй. чаму б вось гэты распіл не ўключыцца, глядзі, з якого пункту гледжання. Ну, то бок нейкую зладзіць, я гляджу з пункту гледжання нейкага студэнта або школьніка, зладзіць нейкі клуб беларускай мовы. Як знаеш, ТБМ раней мову на новую ладзіла, толькі там пад эгідай Так. БРСМу, каб фінансы там вылучылі, нейкую падтрымку, там, не знаю, аўдыторыю выдалі, каб вось і справай карыснай займацца, не знаю, ну, не мова, а там умоўна, это можа быць спадчына ВХЛ, там гістарычны які кружок, там, вось такого кшталту. І фінансы з іх цігнуць, і мягкую сілу прасоўваць, і як бы пры гэтым быць малайцом для, я не знаю, настаўнікаў там твоих, ну, ва ўнівере. Слухай. Як думаеш, ці варта рабіць так, або лепей все ж таки ладзіць нешта аўтаномнае, незалежнае, ці ёсць ввогуле такая магчымасць? Вось мне важна это зразумець. Типу, ты можаш паспрабаваць аўтаномна, ты можаш паспрабаваць з імі, ну, як ты прапануеш. Дарэчы, я прапаную, я, типу, намёк зраблю сваім калегам, типу, ну, бо разумееш, тому що я не магу гэтым займацца. Адразу будзе, типу, так ты можа гэта не наш, вось гэта будзе. Але прапанова добрая. Але глядзі, калі я, напрыклад, пачну з імі супрацоўнічаць, яны возьмуць, я буду гэта рабіць, я сам себе дыскрэдытырую. Ну, реально. Я буду разумець унутры, типу, што я раблю, ну, прынцыпова добрую справу, окей. Але ў вачах іншых я буду, так ён перамітнуўся, так барацьба нічога не варта, ну, і ўсё. Типу, я разумею твой поінт, але ты павінен мой поінт зразумець, што, типу, можна аўтаномна паспрабаваць, але, мне здаецца, гэта, ну, нічога не будзе адбывацца. Тебе просто не будут дапамагаць. Вось і ўсё. А з БРСМом ёсць шансы, але тут, як кажуць, які ты чалавек. Мархінес, у тебе рэха. Я просто, ну, я вельмі вспоминаю добрым словом, калі я змог адміністрацыйны ресурс выкарыстаць і прывесці людзей на кінапрагляд «Чырвоную зорку» на беларускамоўнае кіно. Я думаю, блин, все ж таки, напэўна, в умовах, калі ты нічога не можаш рабіць незалежна, то бок ты не можаш нейкую грамадскую ініцыятыву зарэгістраваць і просто нават мясцовым актывізмам нават займацца, блядь, адразу пагрукаюцца для цябе і пачнуць рукі выкручваць. Ну, у такіх умовах рэальна можа, ну, сапраўды лепей, чым нічога не рабіць, лепей, блядь, уже рабіць з БРСМом просто. Ну, вось я да такой высновы прыходжу апошнім часам. Не, можна паспрабаваць. Можна паспрабаваць, бо, як ты сказаў, гэта праўда, што калі ты паспрабуеш сам што-то рабіць, у тых умовах тебе рэальна выкруціць рукі. Просто. І гэта яшчэ будзе мякка сказана. Вось. А з БРСМ можна паспрабаваць. Але ўсё залежыць ад таго, хто там у БРСМ, то бишь на месцах. То бишь я ведаю, што ў мяне чыста ўвесь БРСМ гэта ідэйныя люди. Будем их так, люди, будем их называть так. Идейные. Там реально идейные. Там я ніколі не чуў. Я, наадварот, бачу на себе их вочы. Калі я такі, Лукашенко, і там такі, зноў нешта ён сказаў, чулі? І ўсе такі,
І, типу, я розумію, що мене глядять. Типу, ну давай, скажи, а ми настучимо. Що ж це таке? Господа історик, у меня ось питання яшчэ наконт малпаўцаў у цябе ёсць. Няўжо хіба мне даюць там інтэрнат, які я не ведаю за іх опасную, так бы мовіць, і трудную службу. Типу, ці живуть яны асобна, як камапаўцы рэальна? Я просто типу, калі ты у інтэрнаце у гэты оператряд вступаеш, тебе даюць на наступны год без ніякіх умоваў інтэрнат. Вось. І такі Не. кватэрнае пытанне вельмі важнае для студэнтаў. Вось. І яго вось гэтым малпаўцам карацей. Не, у мапаўцаў няма такого. Яны такія ж самыя студэнты, просто з большай уладай, якія дапамагаюць у ахове правапарадка. Яны тыя ж самыя. То ж здымі з яго... Ну. Просто. Вось гэта гоі просто. Канцэнтраваныя гоі. Так прикол у тым, што рэальна туды ідуць ну хто? Ну спартоўцы, якія там потым я там хочу быць міліцыянтам, я не бачу сваёй будучыні акрамя арміі. Вось хто туды ідзе. А нормальны чалавек такі паглядзіць, такі да, нет, не пойду. Вось так будзе. Вось усё. Тым ж туды Я вибачаюсь, у меня мікро був выключены. Донаты прыйшлі, донаты. Кубы гатовы задонаціў 1 еўра. Дзякуй за еўра. Піша Маргінез. Спраўдзь пытанне з чату з адзнакай, калі ласка. У донатах мала слоў у ліміце. Як там у свеце апошніх навінаў скіны у РБ адраджаюцца? Ці ўжо губоп усіх набутыліў? Карацей, я спачатку зачытаю пытанні ў чаце, якія тут давай, былі. давай. А потым да скінуў вернемся. Так, што тут было? Так, я чую ўсё, я просто адыду. Окей. А чаму тут бай пра расейскае, ды тым больш пра кітайскае СМІ? Што за рофлы? Наш хлопчык у РБ жыў увогуле. Хутчэй СМІ заснаваныя звычайнымі памяркоўнымі беларусамі. Хлопчык, ты тут? Ну, да, быў дадзены адказ на гэта. Окей. Пісалі пра кітайскія аўтобусы, і не пісалі пра уйгураў. Ну, окей. Ну, я лічу ўжо таксама, што тут бай гэта пра расійскае медыа, але пра кітайскасць не магу дакладна сказаць. Я просто не настолькі шмат, мабыць, чытаў іхных артыкулаў на гэтую тэму. Просто тут яшчэ такі момант, што калі ты прарасійскі, то фактычна аўтаматычна ты становішся і пракітайскім. Нават калі забыць пра ўсё астатняе. Ёсць такое таксама. Так, што тут яшчэ, якія пытанні? Ясна, аўтар, альтрайт, аматар тэорыі змоў. Но я не альтрайт. Я не левак. Я дагэтуль ахуе ад па-кітайскага тут баю, гэта нешта. Окей. Давайте па перспектывах беларускай дзяржаўнасці прагнозы. Спадарства, якія у вас прагнозы па беларускай дзяржаўнасці? Я лічу, што досыць хуёва ўсё будзе. Таму я заклікаю людзей з'язджаць з Беларусі у цывілізаваныя краіны. Не ў рашку там, не... Да, па сутнасці няма больш такіх хуёва. Ну не ў Кітай таксама. Лепей у Кітай, напэўна, не ехаць. Ну нармальна якія-небудзь краіны, дзе можна рэалізавацца і не атрымаць дубінку ў задніцу. Дзякую Аллаху. А Великобританія гэта цывілізаваная краіна?
Водород. Ну, яна дакладна больш цывілізаваная, чым Беларусь, хаця туды я б не паехаў зараз. Не, у Великабрытанія, тыпу, калі ты ведаеш ангельскую мову досыць добра, чаму б не паехаць адразу ў Амерыку? Не кажыце мне, што ў UK лягчэй дабрацца, чым у Злучаныя Штаты. По-моему, тыпу, і легалізавацца Не, просто, дакладна, што- мне здаецца, лягчэй у Амерыцы. Прогучала аб дубінкі ў дупу. Ось. Таму Не, я ну, запытаў вядома, у Великабрытаніі. UK таксама можна атрымаць дубінку ў дупу. Таму я У не UK тое. нашмат- Я не аматар заходняй Еўропы, так У скажем. большай часткі нават Еўропы, типу. В сэнсе большай часткі Еўропы. Ва ўсёй Еўропе ты атрымаеш дубінку ў задніцу. Ну, у UK асабліва атрымаеш дубінку ў задніцу. Типу, у UK нашмат больш типу крынжовыя законы там, чым я не веду у Польшы. Типу, у UK ты просто типу пиздеть в інтэрнэце нічога не можаш нават. Типу, у Польшы там не веду, у Чэхіі. Ну, а вы кажаце, Беларусь не цывілізаваная краіна. Все як в Еўропе. Беларусь є Это нагадваецца вось гэты жарт, а тым, што вы хочаце, як у Великабрытаніі, хочам, добра, тады завожу 150 тысяч пакистанцаў. Так, я вось хацеў пра гэта сказаць, што дзякую Аллаху, што наконец Беларусь вось нарэшце настане на праведны шлях, тыпу, і у цэнтры Менска замест гэтага богу праціўнага тыпу чырвонага касцёла будзе стаяць чырвоная мечеть. Вось тыпу восхваліў У крыві хрысціянаў. Почекай, ты ў канцы забыў сказаць іншалла. Давай. На Вася ве... Да, давай, читай шахаду, мы тебе прымаем. Куды? Дайте, Паша. Куды? У твой хостел, блядь, с обосранными украинцами? Ты что? Так, тихо. Все, няма плохих наций, ёсць... Все, тихо, блядь. Ну, не все украинцы обосраны. Это вядома. Так, добра тады. Хтосьці яшчэ хоча падзяліцца меркаваннем па пытанні перспектывы беларускай дзяржаўнасці? Я думаю, больш за ўсіх клапоціцца пра беларускую дзяржаўнасць Няус. Ён як бы... Ён павінен быць экспертам у гэтай галіне. Як самы гарачы прыхільнік інстытуту дзяржавы, я, канешне, вельмі радасны всему дзяржаўнаму, што ёсць. Зараз абмяркоўваем абмяркоўвалі стан дзяржавы, і гэта, ну, так прыгожа, так цудоўна. Ад захаднай Еўропы да ўсходняй, все дзяржаўнае, все добра, ніякіх мінусаў няма. Ну мы ж на падкасці з табой, я табе казаў, што тут мы живем такі турбулентны час, што немагчыма казаць аб тым, што будзе праз 5 год і праз 10 год. Все можа столькі разоў перагуляцца. То, што зараз нам здаецца, што ў дзяржаўнасці Беларусі вось існуе непасрэдная пагроза, што яна абавязкова вось ледзь да знікне. Не знікне. Ну, не, в сэнсе, можа і так, а можа праз 10 гадоў все перагуляецца так, што все будуць глядзець, типа, самая моцная дзяржаўнасць, якая толькі ёсць ва ўсёй усходняй Еўропе. Ну, гэта нейкі копіум, разумееш? Типа, ўсё паспее змяніцца, трэба просто пачакаць. Не, я ў гэтым сэнсе, я лічу, што трэба браць свой лёс у свае рукі і з'ёбваць з краіны просто. У тую краіну, у якой вы будзеце адчуваць сябе годна. Ну, набывайце сабе такую магчымасць. Да, охуенно. Калі у вас няма магчымасці з'ебаць з краіны, то просто... Ну, што значыць няма магчымасці? У любога беларуса ёсць магчымасць з'ебацца ў Грузію. Гэта я дакладна ведаю. Увесь пиздеж наконт того, что мы не можем, у нас грошей нема. Это пиздеж. Абсолютно любой беларус, ну, калі ён не бомж зусім, ён можа з'ехаць. Ну, як ты, Няус, так, зразумела. Калі яны... Літерально 100 баксов, чувак. Ну, у нас вось наш хлопчык, ён з Грузіі, ён можа паясніць за гэтае пытанне.
Я не прыхільнік гэтага, ну, пачакай, дай я скончу думку, я не прыхільнік гэтай кропкі позірку, што агучыў Маргінэз. Калі вы жывеце ў Беларусі, вы разумееце, што у вас няма варыянту зваліць з краіны, то все, што вам застаецца, гэта застаньцеся чалавекам. Не ідзіце на всякую хуйню дзяржаўную, БРСМ і так далее. Зразумела, што калі у вас няма выбару, калі вы ідзеце, тады не ідзіце, як гэта казаць, ну, рабіце все на ад'ебісь, вось так, типа. Не трэба там прасоўваць вось гэтую херню, якую будуць ад цябе толкаць. Іншых рэцэптаў іх насамрэч няма. Калі б яны былі, за іх бы ўжо ўсе ўчапіліся. Які сэнс смактаць хуй увесь час, типу, і спадзявацца на нейкі будучыню светлую, типу, там, трымаць фігу ў кішэні, калі ты можаш літаральна заплаціць 100 баксаў, з'ебацца нават у сраную Грузію. Да, каб смактаць хуй, блядь, у Грузіі, я разумею, да. Я разумею, як ты глядач Михаила Светова, там, конечно, типу, так, у Грузіі усе смокчуць хуй, тут немагчыма. Безумоўна, але нет, гэта, ну вось зноў такі, я ж гэтага не агучыў. Добра, давай так, а ты мне зараз хочаш, пачакай, ты зараз мне агучыш, што ў Грузіі няма выпадкаў людзей, якія патрапілі ў Грузію і смокчуць хуй. Ніводнага няма, ўсё гэта, блядь, расійская прапаганда. Давай знойдзем прычыну, чаму яны смокчуць хуй. Давай знойдзем. Ну вось распавядзі, чаму яны смокчуць хуй. Чаму ў Грузіі можна тут? Добра, ахуительно. Давай яшчэ раз. У России ты вось расейцы, якія звалілі ў Грузію, беларусы, якія звалілі да Грузію. похуй на расейцаў, давайте мы як-небудзь абыдземся, блядь. Сталі смактаць хуй. Вось глядзі, окей, у Беларусі вось мы бярэм рынок труда, мёртвы цалкам, тыпу, ты хочаш кудысьці уладкавацца, табе плацяць у рэгіёне там 800 рублёў ў Еўраопце. Літаральна, тыпу, можаш, тыпу, праверыць, там папрасіць табе даслаць нейкі паперкі, там тыпу 800 рублёў плацяць. Там у Віцебске, там у Магілёве, типу, будеш жыць у Магілёве за 800 рублёў. Знайсці іншую працу хуй ты знойдзеш, што просто таму, што типу смакчы хуй і позакрываліся, типу. Ну вось як бы жыві вось так, як типу табе распавялі. Прыязджаеш у Грузію, типу, у цябе ёсць некалькі магчымасцяў, типу, працягнуць так же, як у Беларусі смактаць хуй, типу, таму што ты типу не змог штосьці знайсці, тому что ты типу не, блядь, як это сказать, не флексибл, карацей, челік тупой, блядь, вось. Ці знайсці нешта, типу, і жыць лепей, чым у Беларусі, як мінімум толькі таму, што дзяржава табе увесь час не лезе ў ачко з пагом. Я, канешне, разумею, што сярод лібертарыянцаў вельмі цікавая тэндэнцыя абсіраць краіну, якая бліжэй за ўсё, блядь, лібертарыянства, типу, у рэгіёне, типу, літаральна Грузія, типу, дзе ўсім похуй на дзяржаву, типу, усе жывуць, типу, максімальна такое, так, чыста там на дамоўленасцях, типу, на даць на лапу, типу, і гэтак далей. Але з твайго пункту гледжання табе просто, ну, ты выглядаеш дурачком, калі абсіраеш Грузію. Блядь, чувак, ты лібертарыянец, гэта літаральна краіна, у якой няма падаткаў, нахуй. Типу, ты прыязджаеш і чыняеш свой бізнес, калі, типу, у цябе ёсць мазгі, ёсць нейкая, типу, я не ведаю, типу, жылка. Калі ты мудак, типу, спаковы і ніхуя не можаш, то, напэўна, так, лепей застацца ў Беларусі, таму што, типу, у цябе няма магчымасці. У цябе проста няма магчымасці, блядь, быць не мудаком. Вось і ўсё. Да, выдатны ўзровень дыскусіі пачаўся. А можна цытату, дзе я выказваўся неяк пагана ад Грузіі? Просто ты кажаш, вось гэтыя лібертарыянцы з намі разам у чаце? Ёсць яны? Ну вось, просто я, напэўна, пропусціў. Толькі што распавядаў, вось я не падтрымліваю, типу, ідэю ехаць у Грузію, каб там смактаць хуй. Я так, табе... Ідзе я казаў, што ў Грузіі нешта не так, як у краіне. Калі я казаў з пункту позірку, блядь, мігрантаў, уцекачоў. Ты не казаў. Окей, тады чаму з пункту погляду чалавека, у якога типу ўсё жыццё наперадзе, яму не трэба з'язджаць хаця бы ў Грузію? Да, ты не казаў, ты дурачок, блядь, смакчы стручок, ахуенно. Супер, блядь.
Тебе? По взяли. Да, оказывается, блядь, что ты не казал. Ну, добре, дякую, що не казав. Адчуваеце ўзровень палітычнай дыскусіі тут? Так. Да. Раз, калі размаўляеш з лібертарыянцаў, ось такая хуйня чамусьці адбываецца. Ты со мной поспел шмат ужо поразмаўляць, ну, такі. Там пытанне, типу, чаму чалавеку, типу, у якога ўсё хуёва з'ехаць з Беларусі, типу, на хаця б у Грузію. То есть, чаму Ну, розныя прычыны могуць быць. Я табе просто, я замест гэтага пытання, я табе агучыў яшчэ раз, што ёсць ці кейсы людзей, якія прыехалі ў Грузію, з'ехалі ў Расію з Расіі, з Беларусі, там яны хуй не смакталі, прыехалі, пачалі смактаць. Ёсць гэтыя кейсы, так ці не? Я табе запытаў, блядь, так ці не? Ёсць? Гэта заўсёды адны і тыя ж людзі, якія тарчаць на наркоце, гэта людзі, якія, типу, просто нейкія стаўкі, ні да чаго не прыдатныя, типу, літаральна гэта так працуе. Я вас Да, пераб'ю. саўкі, якія тарчаць на наркоце. Я вас пераб'ю, на жаль, мне тут мне вымагаюць просто прачытаць донат. Бо тут было пытанне наконт апошнія навіны кіно у РБ, ці яны адзарджаюцца, і ці ўжо губоп усіх набутыляў. Хто можа наконт гэтага паясніць? Ёсць такі падвід у беларускім тиктоке. Я думаю, можа хто бачыў, вярнуўся хлопец, які вельмі добра гуляе. Саня, цытата, можа бачылі ў тиктоке, хто сядзіць, чел, які вельмі любіць гуляць. Вось, ён пазіцыяніруе сябе як скін новай хвалі такой, але скіноў у Беларусі, на жаль, засталося мала, амаль няма. Я ведаю, чаму заданы гэта было пытанне, пакістанскія госці. Тыпу, гэта разганяецца, ну, тыпу, асяроддзем, што вось, тыпу, зараз будзе хваля адраджэння, як контркультура на тое, што Лукашенко завозіць пакістанцаў. Не будзе, на жаль. Бо, як сказалі, губазік усіх перахопіць. Бо, як гэта так? Тут прыехалі спецыялісты з Пакістана, а ты тут, ты хто? Ты беларус? Ну так ты яшчэ і скін. Ну, паехалі, пасядзіш, падумаеш. Вось. Але ёсць людзі, якія рэальна там кажуць, што вось, шнурочкі сябе зашнуруем, там, берцы не апрануць і не зашнуруюць. Вось. Бо ў Беларусі зараз быць скіном, тыпу, нават вось ад таго, што прыедуць пакістанцы, гэта небяспечна ў першую чаргу для самого сябе. Вось. Я бы гэта так адказаў. Але ёсць іншыя меркаванні, таксама будзе прыемна пачуць. У нас зараз на фоне грае мышап «Я русский» на Нирвану. Я думаю, люди на стриме могут просто послухать музыку. Чистую, светлую. Наконт скіноў агульна, калі кажучы, я размаўляў з ідэйнымі хлопцамі, якія ось усё, НСВП, акцыі, прамога дзеяння і так далее. Ім просто задаеш пытанне, а навошта гэта ўсё робіцца? Навошта вось вам трэба ісці і рабіць тое, што вы робіце? Ну, хто ведае, хто такі НСВП, разумее, аб чым размова. Ну, адказ быў такі, што ну вось усё, як кажуць нам, мы зробім, дэстабілізуем абстаноўку, і потым у гэтай дэстабілізуючай абстаноўкі мы прыйдзем да ўлады. Все гэта мусарская хуйня, мусарскія праекты, крышуюцца яны толькі праз гыбню і ніяк інакш. То есть сапраўдных скіноў, сапраўдных вось, як гэта казаць, не так, сапраўдных арганізацый, іх няма. Вы просто сябе падставіце і сапсуеце сабе жыццё, будете сядзець в турме за ніхуя. Калі у вас ёсць нейкая пасіянарнасць у сябе, то не трэба ісці да всяких вось таких организаций. Просто шлях у іх адзін.
Альбо вы сядете ў турму, альбо вы станете под мусором. Я цалкам згодны са спадаром, не з Маркам, карацей. Увогуле можна генералізаваць гэта да ўсіх зараз арганізацый тыпу ахуительных у Беларусі, блядь, это просто тыпу поле давно зачышчана. Не лезьте, блядь, у КГБшную залупу. Вы просто сядете и все. Альбо калі вы не сядзеце, каб не сесці, вам прыйдзецца закласці сваіх паплечнікаў. І іншага варыянту няма. Не будзе, не праскочыце вы праз вось гэтыя кроплі дажджу. Там не той час, не тая тэма. До вас просто прыйдуць тыпу з КДБ, забяруць ваш пашпарт, і вы будете хадзіць тыпу на сустрэчы усялякіх тыпу беларускамоўных кружкоў, тыпу і стучаць свайму куратару про тое, тыпу, што там адбываецца. І тыпу, калі там нешта не тое, не праваслаўна, так думаю, ой, не по ісламу цяпер, то будете закладаць тыпу іншых людзей, то каб выратаваць сваё ачко, каб вам аддалі просто пашпарт. Гэта я літаральна рэальна трэба... моих знаёмых. Трэба просто трохі паясніць, што у канцы гэта вас не выратае, вы ўсё роўна сядзеце. Вось. Бо менты такія, ну добра, што вас працаваў, поехали, ты таксама садишься. Вось. Вось так будзе. Я згодны, лепей не лезьце ва ўсялякую хуйню, прынамсі я б не лез. Увогуле я заклікаю маладых людзей паменш уваходзіць ва ўсялякія так званыя правыя арганізацыі. Лепей заставайцеся як бы... Просто ідзіце ў левыя. Не, ў левыя таксама не трэба, просто станавіцеся часткай якіх-небудзь непалітычных аб'яднанняў. Не веду там таварыства, зброі якое-небудзь мясцовае, не веду там рэлігійнае, якое заўгодна, просто па інтарэсах сабе знаходзьце сабе кантакты, знаёмствы. А па палітыцы вас просто трахнуць рана ці позна. Што ў Беларусі, што насамрэч у іншай краіне. Нават калі вы не сядзеце, вы сабе рэпутацыю падпорціце. Вас будуць лічыць нацыстам. Усе проста. Ну вось гэта адна з прычынаў, чаму тыпу, калі у вас ёсць хоць нейкія амбіцыі ў гэтым жыцці, палітычныя, там, ці, я не ведаю, сацыяльныя, які заўгодна для Расіі, то трэба з'ёбваць Беларусі, таму што тыпу, вы ў любым выпадку праз гэтыя амбіцыі влезеце ў нейкае гаўно і сядзеце, ці будзеце тыпу просто сакрэтным сотруднікам. Ну, такое сабе здаецца, такая сабе будучыня. Так. Ну што, мне здаецца, на донацік-то мы адказалі наконт скіноў. Тут яшчэ было нейкае пытанне пра Мэнсона. Я ўжо выказваўся, па-мойму, пра Мэнсона, наколькі ён прарасійскі палітык. Увогуле, канфедэрацыя была раней моцна прарасійская, зараз яны трохі збавілі абароты, павыкідвалі самых прарасійскіх такіх супярэчных асобаў са сваёй партыі. І ось, дарэчы, мне зараз памагае на фоне песня Януша Корвіна-Мікке, аўтарская Yellow Submarine, ягонае аўтарскае выкананне. Корвіна выгналі, Браўн сам фактычна стрэліў сабе ў нагу, пачаў вылучацца самастойна ў прэзідэнты наперакор Мэнсону. Апошнім часам было сапраўды немала ў іх таксама і антырасійскіх тэйкаў пра тое, што Украіна, напрыклад, павінна перамагчы ў вайне з Расіяй, што ім не карысна, каб Расія займала больш украінскай тэрыторыі. І іх рыторыка менавіта накіраваная зараз таксама на тое, каб Польшча пачала вырабляць уласную зброю, уласную вайсковую тэхніку. Тым часам, калі астатнія кандыдаты проста робяць выгляд, што папярэднія ўрады сапраўды нешта ў гэтым пытанні зрабілі. Гэта не так. Ось. Таму я роўна да Мэнсона стаўлюся. Насамрэч, мне галоўнае, каб на гэтых выбарах не перамог Часкоўскі, таму што калі пераможа Часкоўскі, то ён проста пачне прымаць законы па хейт-спічу,
і тады у мяне ўжо ў Польшчы пачне дупа як бы грэцца на крэсле. Вось. Ну а наколькі гэта прарасійскі кандыдат, цяжка сказаць, таму што канфедэрацыя гэта партыя, якая ніколі не брала ўдзелу ў кіраванні дзяржавай. Таксама ёсць у іх гэтая хвароба, якая захапіла правых заходняй Еўропы. Ну, яны не тое, каб хворыя, яны проста падментаваныя там пагалоўна. А ў Польшчы гэта трошкі па-іншаму выглядае, таму што яны, ну, не тое, каб ліжуць боты Пуціну, там не заклікаюць будаваць вось Парыж, Берлін, Москва. Сапраўды выступаюць за досыць такія правыя, канкрэтна правыя рэчы, не проста там, як у Нямецчыне, сацыял-дэмакраты, але без мігрантаў. Не, там у іх паслядоўна. Тыпу, вось у нас доступ да зброі, вось у нас абніжэнне падаткаў, вось у нас як бы што такога менавіта правага там яшчэ. Да што вам яшчэ трэба? Ну, в прынцыпе, гэта важна, так, але мяжа, вось мяжа там таксама. Што трэба на мяжы з Беларусю сапраўдная ўжо сапраўдную абарону будаваць ад мігрантаў, а не проста там хадзіць піцы іх карміць, як гэтым некаторыя польскія палітыкі займаюцца. Таму раней, вось калі б мяне запыталі год таму, я б сказаў дакладна, што канфедэрацыя гэта прарасійская хуйня. Сёння я не ўпэўнены. Ну, зноў-такі, яны сапраўды адмовіліся ад сваёй прарасійскай рыторыцы, але, блядь, гэта палітыкі. То есть, вось што ў іх рыторыцы змянілася, не вызначае ні хуя. Ёсць такое, я сказаў, што яны не кіравалі краінай ніколі, то бок мы можам судзіць толькі па рыторыцы. Так. Добра, я буду чытаць апошнія какие-нибудь гэтыя пытанні, бо мне ўжо трэба самому бегчы. Прям будзе завяршацца паціхонечку. Дзякуй, што прыйшоў, Ви, і ўсім астатнім таксама дзякуй, што далучыліся. Запрасілі. Так, будзем яшчэ клікаць. У прынцыпе, я магу ведаеце падчас стрыму, калі людзі не хочуць задаваць пытанні па-нармальнаму, рабіць канфу, і калі у вас вольны час там ёсць. Просто сядзець, папіздзець, як сёння. Можна запрасіць... Да, я ў наступны раз запрашу сваіх суседзяў. Так, давай. Яны тебе папіздзяць, бля, вось. Яны будуць як гэта, як монстр з фільму «Нешта». Яны як бы просто ў адзін арганізм аб'яднаюцца і будуць як бы выдаваць нейкія гукі. Ну, наконт нейкіх гукаў, вось зараз у мяне сусед прыйшоў аб'ёбаны, блядь. Дзякуй, што не зарыгаў хату, заваліўся, блядь, в навушніках сядзіць. А зараз апынецца, што ён цябе чуе. І тады ён табе ўвесь ложак абрыгае. Так, па перспектывах дзяржаўнасці адказалі. Пра кітайскі тупай было ўжо. Так, пра акцыі дзеяння Барыса таксама я чытаў. Вось пытанне. Сыр 862. Ці варта працягваць трымацца за беларускую справу, калі ты адзін сярод абыякавасці, без суродзічаў, без падтрымкі? Выгаралы і стомлены, а перспектываў не відаць. Ці можа лепш спакойна асімілявацца і пакінуць гэтае змаганне ў мінулым, як нешта дарагое, але ўжо недасяжнае? Не ведаю. Ты калі рашэнне нейкі... Пачакай, я пакуль адкажу, потым перадам слово. Ты калі прымаеш нейкія рашэнні ў сваім жыцці, трымацца за беларускую справу, не трымацца, ты кіруйся не нейкімі абстрактнымі уяўленнямі пра народ, пра нацыю, пра іншых людзей, якім на цябе насамрэч да пізды. Ты кіруйся ў першую чаргу сваімі інтарэсамі і сваімі маральнымі установкамі і там інтарэсамі сваіх сяброў, сваіх родных людзей, вось у першую чаргу, а потым ужо думай наконт астатніх.
То бок не трэба займацца вось гэтым жабрацкім альтруізмам, калі ты сам сядзіш увесь у гаўне у абоссаных нейкіх анучах і пры гэтым намагаешся сябе яшчэ больш ахвяраваць. Вось як мы глядзелі відос на мінулым стрыме пра Шарэнду Панасюк, што жанчына проста некалькі гадоў сядзела спецыяльна ў турме, каб проста паказаць сваё нет менту, блядь. Я супраць гэтай хуйні. Думайце пра сябе ў першую чаргу. Калі вам хочацца трымацца за беларускую справу, вы адчуваеце свой абавязак, то трымайцеся. А калі не, то нахуй вам гэта трэба. Задайце сабе пытанне, нахуй мне гэта трэба. І ўсё. Маргінес правильно сказал, что сапраўды вось не трэба сябе ахвяраваць дзеля нейкай падзвышнай мэты, бо гэта просто прамы шлях до таго, каб скурвіцца. Бо калі вось так сябе ахвяруеш, ты вельмі хутка апынешся ў стане, дзе твае вось самыя добрыя светлыя ідэі апынуцца нікому не патрэбны задарма. І ты просто возненавидишь усіх тых, дзеля каго ты сябе намагаўся ахвяраваць. Таму, па-першае, зрабі для сябе ўсталёўку, што гэта трэба цябе. Ты хочаш, каб ты, твае, як гэта казаць, твае асяроддзе, твая сям'я, каб яна жыла у беларускай краіне, беларускамоўнай краіне, ну, напрыклад. Это па-першае. Па-другое, калі ў цябе няма варыянту зараз, што ў цябе вось такое ганебнае асяроддзе, гэта тое, што вось я агучыў, стрымай фігу ў кармане, кішэні, бо у цябе няма ніякіх варыянтаў, акрамя таго, што, ну, з таго, што было агучана, да, пра асяроддзе і так далее. Трымай, застанься чалавекам, застанься ўнутры сябе, не згубі вось гэтую беларускасць, таму што, як я зноў-такі казаў, зараз такі час, што невядома, што будзе праз 5 год, праз 10 год, і можа вось праз гэты час нам спатрэбіцца, каб былі вось гэтыя людзі, якія не страцілі ў сябе вось гэты стрыж беларускі. Таму вось так. Я цалкам згоден со сваімі састрымоўцамі, бо сапраўды, вось калі ты пачынаеш там вось займацца вось гэтым самакапаннем, а трэба мне, спытаеш, першае, спытай сам сябе, а ці патрэбна тебе гэта? Па-другое, ўсё ж такі я згоден з гаспадаром лібертарыянцам, што нам сапраўды, ну, пройдзе там 10-15 гадоў, нам спатрэбяцца людзі, якія будуць, я скажу так, яшчэ думаць пра гэтую свабоду, пра Беларусь, пра краіну і гэтак далей. А так ты просто сам сябе затыльтуеш, будзеш у жорсткім тыльце, у дэпрэсухе, займацца самакапаннем і просто ні на што не здольным будзеш. Не трэба так. Вось. А калі ты думаеш, блин, трэба штосьці рабіць, кожны робіць тое, што ён можа. Не трэба там ісці, станавіцца сапраўды ахвярай, типу, быць прыкладам, бо у першую чаргу трэба захаваць сябе. Трэба захаваць сябе, трэба захаваць сваю сям'ю, сваіх бацькоў і гэтак далей. А потым ужо. Бо зараз такія часы, на жаль, што трэба ў першую чаргу, як бы гэта эгоістычна не гучала, трэба ў першую чаргу зараз захаваць сябе. Яшчэ раз, як бы эгоістычна гэта не гучала. Вось. Я так скажу. Добра, тады я ўжо не паспяваю адказаць на ўсё, што там у чаце напісанае. Я гэта сабе, мабыць, зараз заскрыню, каб адказаць, мабыць, на наступным стрыме. Тут пра Ласінафі пыталі, окей, будзем запрашаць яшчэ. В прынцыпе, больш пытанняў такіх канструктыўных і не было. Добра, тады ўсім дзякуй. Зараз пастаўлю якую-небудзь завяршаючую кампазіцыю.